Прывітанне, сябры! Заўжды ў натоўпе людзей мы звяртаем увагу на тых, хто выдзяляецца, напрыклад, колерам сваіх валасоў, рудым, ці у каго на галаве вясёлыя такія кудзеркі. Кудзеркі – гэта па-руску кудряшкі, а кудзер – гэта локан. Дарэчы, цікава слухаць уладальнікаў кудзерак, якія незадаволены імі і імкнуцца ўсімі магчымымі спосабамі іх выпраміць. А наадварот, уладальнікі прамых валос звяртаюцца да спецыялістаў па завіўцы. Дарэчы, даказана, што яшчэ ў старажытным Егіпце карысталіся глінянымі бігудзі, а ў старажытным Рыме выкарыстоўвалі каламістры. Гэта такія трубачкі, у якія ўстаўлялі гарачыя палачкі ізноў-такі для завіўкі. І толькі ўзгадайце, якая была мода на парыкі з кудзеркамі ў 18 стагоддзі. Мне падаецца, што кудзеркі надаюць людзям лёгкасць і жыццярадаснасць, чаго і вам зычу. Да сустрэчы, сябры!